Ад абразаў да нечакана мяккага і прымірэнчага тону. Лукашенка рэзка змяніў рыторыку адносна Владзіміра Зеленскага і фактычна папрасіў у яго прабачэння за свае ранейшыя рэзкія выказванні. Если Владимир Александрович обиделся, я извиняюсь перед ним за эти слова. Может, мне и не надо было, учитывая то, что он все-таки воюет, может, мне и не надо было так резко говорить об этом. Папярэднія свае выпады на адрас украінскага лідара ён спісаў на, цытата, «маладосць і нявопытнасць Зеленскага». Пры гэтым Лукашенка чарговым разам паспрабаваў запэўніць Кіеў, што нейкіх ваенных дзеянняў з боку Беларусі ў краіне чакаць не варта. Мы понимаем, кто против нас на той стороне находится. Это вчерашние механизаторы и рабочие люди, которые не все и стрелять умеют. И мы что, будем их атаковать? Профессиональной армией? Нет, конечно. Таксама Лукашенко назваў абсалютна недапушчальным перанос вайны на беларускую тэрыторыю, патлумачыўшы гэта тым, што краіна вельмі ўразлівая ў ваенных адносінах і што яна ў ЗСУ як на далоні. Паводле ягоных слоў, у выпадку атакі ўсе асноўныя лагістычныя і вытворчыя аб'екты апынуцца пад ударам. Тым часам Кіеў ужо вызначыў каля 500 такіх цэляў. Як абяцалі на сувязі Валер Карбалевич, палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Добрый вечер, спадар Валер. Дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечер. Амбасадар па асаблівых даручэннях Міністэрства замежных спраў Украіны Ярослав Чарнагор лічыць, што, напэўна, Лукашенко зразумеў, што ягоная такая бравада, фактычна, так, якую ён дазваляў сабе ў дачыненні Украіны, можа мець нейкія наступствы. Таму і змяніў ён сваю рыторыку. А вы як лічыце? Ну так, сапраўды Лукашенко бачыць, што вайна ідзе зусім не по таму сцэнару, які бачыўся ў самым пачатку. Яшчэ ў першы час пачатку вайны Лукашенко ўвесь час пагражаў Украіне, казаў, што як толькі з таго боку будуць нейкія пагрозы, там нейкія дроны прыляцяць, ці нейкія ракеты, ну мы так дамоў адказ, што мала не падасца. Ну, а цяпер, бачыце, рыторыка зусім іншая. Рыторыка такая, што Беларусь уразліва перад украінскім узбраеннем, перад украінскімі дронамі, і любыя спробы уцягнуць Беларусь у вайну трагічна адаб'юцца на Беларусі і на беларускай эканоміцы, на беларускіх ваенных, военно-прамысловых аб'ектах і так далей. Вось. Ну і потым, калі раней Лукашенко казаў, што все спробы перамагчы Россию ў гэтай вайне нереальныя, это ж імперія, куда вы, маўляў, супраць імперіі, то цяпер ён прызнае, што вайна зашла ў тупик. Ён пра гэта адкрыта казаў. І заклікаў абодва бакі да кампрамісу. Абодва бакі, я падкрэсліваю гэта, таму што дасюль ён таксама шмат казаў пра мір, што трэба заканчваць вайну, але заклікаў толькі адзін бок спыніць вайну, то бок фактычна заклікаў афіцыйны Кіеў да капітуляцыі. А цяпер ён заклікае абодва бакі шукаць кампраміс. Вот уже подлічылі, што слова «кампраміс» 4 разы за інтэрв'ю ён ужыў, то бок гэта адначасова ўжо звяртанне да Пуціна, што трэба спыняць вайну і шукаць кампраміс. І мне падаецца, тут трошкі, не трошкі, а даволі выразнае адрозненне ад пазіцыі Пуціна. Пуцін лічыць, што ўсё ідзе добра, ўсё ідзе нармальна, ўсё ідзе па плану, Россия наступае, і тыя мэты вайны, якія былі аб'яўлены ў пачатку, будуць дасягнуты, што б там не было. Ну, а вось, бачыце, Лукашенко ўжо трошкі па-іншаму глядзіць на сітуацыю, кажа пра тупик. Кажа пра тупик, кажа пра ўразлівасць Беларусі і просіць прабачэння у Владимира Александровича, так паважліва, па бацьку, ось, называе прэзідэнта Украіны. То бок, ну, пэўнае вяртанне да рэальнасці, адаптацыя да рэальнасці адбываецца. І мне падаецца, што ў Мінску яна адбываецца хутчэй, чым у Расіі. Ці гэтыя заклікі да кампрамісу і выбачэння Зеленскаму прадыктаваныя толькі страхам перад украінскімі дронамі і магчымым разуменнем, што неўзабаве
прыйдзе канец вайне, або, як ён сам акрэслівае, яна зойдзе ў тупік. Ці можа тут яшчэ тактычны ход, бо калі сапраўды будзе заканчэнне вайны, Лукашенко зацікаўлены ў тым, каб гандляваць сваім каліям, і вось з такім спосабам ён хоча закінуць вуду для Захаду і для Украіны наконт гандлю. Не, тут адразу шмат хадоў, адразу на розныя аўдыторыі разлічана гэтая рыторыка, а галоўная прычына ў тым, што ён асцерагаецца. Ён бачыць пагрозу, што калі Беларусь больш актыўна неяк пачне ўдзельнічаць у вайне, хоць бы нават прадставіць сваю тэрыторыю для расійскіх войскаў, то гэта вось закончыцца тым, пра што ён і расказваў, што Беларусь уразліва, Беларусь адкрытае поле для расійскіх дронаў, калі Расія нічога не можа зрабіць са сваёй тэрыторыі, дзе больш лепшая сістэма супрацьпаветранай абароны, то што пра Беларусь казаць? І, дарэчы, у гэтым плане Расія наўрад ці прыйдзе на дапамогу, хаця б па той прычыне, што яна сама сабе дапамагчы не можа. Вось, таму тут спроба неяк выскачыць з той сітуацыі, в якой ён апынуўся, у статусу суагрэсара. Вось. Ён разумее, што калі вайна будзе ісці вось па такім сцэнарыі, які не на карысць Расіі, то давядзецца неяк адказваць за ўсё, што ён рабіў, за падтрымку Расіі, за тое, што з тэрыторыі Беларусі была агрэсія пачатая. Вось. І таму так, гэта нейкія такія перасцярогі палітычныя, псіхалагічныя, загадзя спрабуе некія знайсці механізмы, якія, скажам так, тармазілі рух у непрыемны, неспрыяльны для яго бок. Спадар Валера, калі Лукашенко кажа, што ні ён, ні расійская армія не здольныя будуць абараніць беларускую мяжу ў выпадку, калі Украіна атакуе Беларусь, ці ён тут не баіцца паказацца слабым перад сваімі выбаршчыкамі, перад беларусамі, бо, вядома, заўсёды і прапагандысты, і сам Лукашенко малявалі вобраз дыктатара як моцнага, са стальнымі яйкамі, як казаў Роман Пратасевіч, дыктатара і кіраўніка Беларусі. А тут зусім супрацьлегла. Ён прызнае, што ён не ў стане абараніць Беларусь. Тут, па-першае, што называецца, сітуацыя такая, што ўжо не да таго, у якім выглядзе ён будзе, так сказаць, прадставаць перад аўдыторыяй. А з іншага боку, ён, магчыма, спрачаецца з тым жа Пуціным, з той жа Масквою, што, глядзіце, калі сапраўды мы тут праз тэрыторыю Беларусі зноў пачнём наступ, то не хопіць сіл ні ў Беларусі, ні ў Расіі, каб закрыць вялізную 1000-кіламетровую мяжу. Вось, таму лепш не пачынаць гэтага. І да таго ж, як ён кажа, тут натаўскія войскі могуць уступіць у сілу, у барацьбу, у змаганне, і тады ўвогуле трэба будзе закрываць і заходнюю мяжу. Вось. А ці трэба гэта Расіі? У Расіі няма дадатковых сродкаў, дадатковых сілаў, тут на Донбас не хапае. І таму, мне падаецца, это пэўны працяг пэўных спрэчак з Пуціным наконт больш актыўнага ўдзелу Беларусі ў вайне. Ён тут эту спрэчку, гэтую аргументацыю працягвае, што лепш не чапайце Беларусь, не ўцягвайце яе, гэта лепш будзе і для Расіі, і ён так і сказаў, спасылаючыся на Пуціна, што карысці ад гэтага будзе менш, чым шкода. Для Расіі. Сапраўды, Лукашенко спрабуе выпетляць з гэтага статуса суагрэсара ў вайне Расіі супраць Украіны і наладзіць стасункі з кіраўніцтвам Украіны, але ці гэта магчыма і ў цяперашні час, і пасля вайны, ці ў Лукашэнкі атрымаецца правярнуць такі ход? Ніхто не ведае будучага. Што можа атрымацца, калі закончыцца вайна, на якіх умовах, але я б хацеў звярнуць увагу вось на што.
калі ўсё ж такі дойдзе сітуацыя да пошуку мірнага пагаднення, да нейкага кампрамісу, то гэта будзе дамова не толькі паміж Расіяй і Украінай. Гэта будзе дамова, пад якою павінны падпісацца і іншыя суб'екты, і краіны Еўропы, і Кіеў вельмі настойвае, каб США удзельнічалі ў гэтым, каб США былі гарантам бяспекі Украіны пасля вайны. Вось, то бок гэта павінна быць некае такое шырокае пагадненне пра мір увогуле ў рэгіёне, пра бяспеку, пра мірнае суіснаванне. І ў гэтай сітуацыі без удзелу Беларусі такога пагаднення наўрад ці магчыма падпісаць, таму што, глядзіце, вось дамовяцца пра тое, што ад Донбаса войскі адводзяць. І Расія, Украіна ад лініі, дзе сёння ідзе лінія фронта, на некую адлегласць. Але ж Расія можа гэтыя войскі ўзяць і перевесці на тэрыторыю Беларусі і будзе пагражаць з поўначы Украіне. Таму гарантыя таго, што гэта не адбудзецца, што ніякай небяспекі з боку Беларусі, з беларускай тэрыторыі Расія не будзе пагражаць Украіне. Вось гэта таксама павінна быць у гэтым мірным пагадненні. І таму без, скажем, удзелу Беларусі, без подпісу, скажем так, кіраўніка Беларусі, наўрад ці магчыма нейкае пагадненне. І калі ўзнікне пытанне, хто будзе падпісваць гарантыю бяспекі з тэрыторыі Беларусі, хто будзе сёння, акрамя Лукашэнкі, няма кандыдатаў. Конечно, можа падпісаць Ціхановская, але якая вага гэтай подпісы рэальна. І таму, калі вось так будзе развівацца сітуацыя, то я дапускаю, што тут і Лукашенко будзе і удзельнікам перамоваў, і падпісантам, і пэўным гарантам. Тут нічога выключаць нельга. Я хочу нагадаць, што у пачатку вайны, калі толькі пачалася вайна, первыя 3 раунды перамоваў адбываліся на тэрыторыі Беларусі. Толькі потом яны перанесліся ў Стамбул. Спадар Валеры, яшчэ такое пытанне на завяршэнне нашай размовы. Вядома, што Лукашенко ў гэтым інтэрв'ю заляцаўся да кіраўніцтва Украіны, аднак разам з тым пакрыўдзілася Міністэрства замежных спраў Ізраілю, бо Лукашенко, між іншага, агучыў версію, чаму Расія не ўзяла Кіеў, бо Пуціна, маўляў, падманулі Ватыкан і, цытата, яўрэйскае лобі. Спадар Валеры, навошта было ў інтэрв'ю Аль-Арабі, можа, таму што Аль-Арабі, так, агучваць увогуле пытанне яўрэяў і ўвогуле закранаць такія тэмы? Ці ён проста ляпнуў, не падумаўшы, як той казаў? Па-першае, тут сапраўды адресат гэтага інтэрв'ю – гэта арабскі свет, арабскія краіны, арабскае насельніцтва. А там да Ізраіля ставяцца негатыўна, як вядома, і таму ён там некалькі раз згадаў Ізраіль негатыўным плане, маўляў, калі Ізраілю можна мець ядзерную зброю, то чаму Ірану нельга мець. І ён казаў, нават фактычна адмаўляў Холакост, маўляў, які Холакост пасля таго, як Ізраіль там нарабіў, забіў шмат мусульман. І так, і тут у гэтай гісторыі са адступленнем ад Кіева таксама аказаўся Ізраіль вінаваты, яшчэ і Ватыкан. Тут, бачыце, тут яму задалі пытанне канкрэтнае, чаму не спраўдзіліся ягоныя прагнозы Кіеў за 3 дні, якія ён даваў напярэдадні вайны і ў пачатку вайны. І вось тут ён павінен быў неяк выкручвацца. І вось выкруціўся так, што, маўляў, Пуцін сам адышоў, бо Пуцін міралюбівы, Пуцін хацеў міру, яшчэ ж падманулі Ізраіль з Ватыканам. Таму яго прагнозы не спраўдзіліся. Так выкручваецца чалавек.